Першы крок у мастацтва Сафія Аракчеева зрабіла ў 3 гады. Праз 2 адбылася яе персанальная выстава. Дзяўчынка і сёння памятае свае першыя эмоцыі ад мерапрыемства. Пачала хадзіць у творчую майстэрню, на яе выбар паўплываў толькі лёс, цяпер працягвае дзейнасць. На экспазіцыю прадставіла зусім неардынарны твор. Сначала я нарисовала на белой бумаге черной ручкой, затем вырезала и приклеила на черный лист. Потом я нарисовала белой ручкой на черном фоне детали и картины. На пляцоўцы разам з навучэнцамі выставіла палотны і педагог творчай студыі. Юлія Шаціла дапаўняе экспазіцыю сваімі творамі і ніяк не перашкаджае ўспрыманню дзіцячых вобразаў. 7 рэчаў, 7 вобразаў прадстаўлены як самадастатковыя творы мастацтва. Тут приблизно на одну тему 6, 7, 8 малюнкаў, у залежнасці ад тэмы, і адзін мой. Бо дзеці, яны такія смешныя все ж такі стварэнні, у іх праца дарослага з імі уяўляецца, што гэта так вельмі проста, вельмі лёгка, што мы малюем, а вы толькі нас вучыце. Дзеці, яны заўсёды адчуваюць фальш тую ж самую, і калі яны адчуваюць, што даросламу не цікава, то і вынік адпаведны будзе. Сярод 40 твораў на экспазіцыі і 3 карціны даволі юнай мастачкі. Варвары Дабрадзей толькі 8 гадоў, і 4 з іх яна наведвае студыю. Яна не была абмежавана ў тэмах, але без дапамогі настаўніцы не абышлося. Мы долго думали, рисовать ли этих птиц или нет. Мы долго подбирали цвета для моря, и я долго вырисовывала лошадь. Асноўная мэта і ідэя праекта заключаецца ў тым, каб паказаць, як з аднаго матэрыялу можна прыдумаць бясконцую колькасць ідэй, як нечакана і смела можна іх камбінаваць. А пераканацца ў гэтым можна ў галерэі твораў Леаніда Шчамялёва.